Доброго ранку усім глядачам Доброранка. Доброго ранку, наші любые. Чи добре вам спалося? Ці усе поспели поснедать. Ой, Гришечка, тобі не зимно, ні? О, Гришечка, Гришечка, треба окенце зачинить, щоб у покої було тепло. Треба. Кося, Лесик, які з вас бабульки і дядульки отрималися? А ти, Гришечка, зарадку зробив? А школьний заплечник собрав? Коли не поспів, ми тобі допоможемо. Все зробив. А руки ти помив? А вуши? Ну, причепилися. Що ти там мармичеш? Я чую. Говори гучней, ти ж побач со сталими особами. Так. Добре, усе зрозумів. Що це з вами? З нами все в порядку. А ми трошки нагадали вам ваших бабуль і дядуль. Мне вельмі. Бабулі завсёды хвалюються, каб ми, онуки, добре поїли і тепло опранулися. А дядулі, чи добре ми себе відчуваємо? Ага, зараз дні осінні, короткі. Вечорами ми частіше сидим дома. І ось такими довгими осінніми вечорами саме підходячий час, щоб поговорити по душах зі своїми бабулями і дядулями. Так, І я це вельмі люблю. яны про своє дитинство розказують. І яшчэ можуть адказ на любое питання дати. Підкажуть, що робити на вот у самой складаній ситуації. Сябры, сёння, калі ласка, абавязкова правядзіце час з бабулями і дзядулямі. Абдыміце іх і пацалуйце. А коли ваші бабульки і дядульки живуть далеко від вас, обов'язково їм потелефонуйте і скажіть самые добрые слова. А зараз можете клікати усіх, хто побач, тому що у Доброранку ранішній мультфільм починається. Сябры, а хто засведае, што з'явілася раней? Іголка ці вопратка? Я дома іголка, без яєш не сшиєш одіння. Лесіка, якое твоє меркаванне? Я лічу, що раніше з'явилося одіння, а іголку вже потім придумали. А як ви лічыце? Давайте разом пошукаем отказ. Где там наш компьютер? Вось ён. Ага. Так. Так. Першая вопратка першабытных людзей гэта былі шкуры жывёлаў. Такие шкуры просто накидывали на себе и так согревались. Толькі гэта было не вельмі зручна. Тады першабытные люди вырашили, что больш зручная вопратка атрымаецца, калі злучыць некалькі шкур. Знаходлівы чалавек узяў рыбную костку і прапароў ёй шкуры. А пасля уцягнуў у дзірачкі тонкія і доўгія кавалачкі шкуры. Гэта былі першыя ніткі. Чалавек звязаў некалькі дэталяў і атрымалася больш зручная мадэль вопраткі. Прайшоў час, і чалавек узяў востры камень і прабіў у рыбнай костцы дзірку. Атрымалася іголка. Цяпер было зручней злучаць шкуры жывёлаў. А праз некаторы час такія іголкі пачалі рабіць з больш моцнага матэрыялу, з бронзы ці жалеза. А зараз ёсць такія швейныя машыны, якія злучаюць тканіну без дапамогі нітак і іголак. А як гэта? Яны іх склейваюць. Быццам паперу. Менавіта так. Толькі тканіну можна мыць і прасаваць, і пры гэтым яна не расклеіцца. А каго у лесе называюць шаўцом? У каго заўсёды з сабой іголкі? Ага, пра каго шмат загадак прыдумана. Ловіць мышак, ды не котик ён. Лісты носіць, а не паштальён. Каб лісе не трапіць на зубок, у калючы скруціцца клубок. Ведаеце адказ? Вядома, гэта вожык. Вы з такім шаўцом знаёмыя? Прапаную вспомніць яшчэ загадкі пра вожыка і разам з тым паглядзець мультфільм. А
А як ви лічыце, колькі гузікаў прышывалі на сваю вопратку першабытныя людзі? Я люблю, каб на адзежы было не вельмі шмат гузікаў, каб хутчэй апрануцца і бегчы гуляць. А я люблю, калі гузікаў многа-многа-многа. Яшчэ мне падабаецца, калі яны ўсе вельмі каляровыя. А вы можете уявіць, што быў час, калі гузікаў не ведалі? А як жа тады зашпільваліся? Завязвалі адзенне на матузы. А я ведаю, што адзенне нават сашчэплівалі драўлянымі палачкамі. Потым з'явіліся гузікі. Толькі спачатку яны былі ўпрыгажэннем. Так, гузікі былі з срэбра, і з золата, ды яшчэ ўпрыгожаныя рознымі ўзорамі. І чым багацейшы быў чалавек, тым больш на яго адзенні было гузікаў. Кажуць, у аднаго караля было 13 600 гузікаў на адным камзоле. Напэўна, яму цэлы дзень дапамагалі іх зашпільваць. І ён блішчэў, быццам навагодняя гірлянда. Сябры, а ці ўмееце самі зашпільваць гузікі? А ці ўсе вашы гузікі на месцы? А можа, хтосьці з вас нават сам спрабаваў прышыць гузік? Гэта вельмі карыснае ўмельства. Можаце зараз і праверыць, ці ў поўным парадку ваше адзенне. А потым паглядзець яшчэ адзін ранішні мультфільм. Смачна есці! Гэта я жадаю тым, хто зараз частуецца кашай ці бутербродам. Грыша, а ты не ведаеш, што з'явілася раней? Лыжка ці відэлец? Давай спачатку спытаем у гледачоў, яны ўсё ведаюць. Меркаванне гледачоў падзяліліся. Хтосьці лічыць, што лыжка. А што пра гэта кажа гісторыя? А гісторыя кажа, што ў далёкія часы вялікімі лыжкамі карысталіся толькі для таго, каб перамешваць ежу ў вялікіх чыгунах. А часцей трымалі ежу ў руках і проста адкусвалі кавалкі. Супчык так не паясі. Вось спачатку для супу і прыдумалі лыжкі. Знатныя асобы карысталіся металічнымі, а простыя людзі драўлянымі лыжкамі. Відэльцы з'явіліся значна пазней, і было ў іх толькі 2 зубцы. Напэўна, гэта было не вельмі зручна. Не адразу людзі прызвычаіліся да новых сталовых прыбораў. Час ад часу ўсё ж такі бралі ежу рукамі. Але цяпер нават самыя маленькія дзеці ведаюць, што трэба есці лыжкай, а што відэльцам. А вы гэта ведаеце? А з якога боку ад талеркі трэба пакласці відэлец, а з якога лыжку? Мы нагадаем, лыжку трэба пакласці справа, а відэлец злева. Сёння абавязкова дапамажыце дарослым сервіраваць стол да абеду ці вячэры. А зараз, калі ласка, праверце, ці ў парадку ваш школьны заплечнік. Цяплей апранаецеся і адпраўляецеся на заняткі. Жадаем вам самага цудоўнага дня Новых адкрыццяў і добрых адзнак. і самых верных сяброў. Так, А мы сустрэнемся, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! не праспіце.